І зноў залез пад сваё аўто, таму што трэба лічыць шаровую апору. Яна рыпіць вельмі моцна, і ўсё больш і больш гэта працягваецца, ездзіць так боязна, таму трэба лячыць. Перш-наперш гэта буду здымаць кола. Кола знялі, зараз адкручваю гайку верхнюю амартызатара, ключ 24 і шестигранник на 10. Ім трымаем ключом круг. Амартызатор зняў. Зараз вось гэту гайку трэба адкруціць, каб дэмантаваць рулевую тягу, каб нам супраць гэны асвабадзіць. Тут гайка на 24 ключ, і вось адкручваю. Калі будзе прокручвацца, ставлю сюды шестигранничак. Гайка адкруцілася не цяжка, пакінуў пару біткоў, на всякі выпадак. Зараз здыму супрат. 4 гайкі, 2 з гэтага боку, 2 з таго. Тут уже ключ на 19. Адкруціў супрат 2 балты і адкруціў амартызатор. 4 балты. Вось ляжыць прыгажунь. Зараз трэба брацца вось за гэную рэч. Трэба яго зняць. Не проста было дастаць рулевы гэны наканечнік. Колькі я тут сюды не лупіў, амаль малаток зламаўся. Пакуль не накруціў одну гайку, зверху другую шчыльна, вось так. І тады па ім уже лупіў кувалдай. Трошку тут заплескаў гайку, але гэта мне не займала потым яе адкруціць. І тады оно выскочыла. І, дарэчы, што высветлілася, наканечнік гэты таксама уже трэба пад замену. Ну, у мяне яго няма пакуль што. Ну, зразумела гэта рабіць. Збіць паваротны кулак шаровы было прасцей, чым з рулевой. Ну, тут дапамагла вось цудоўная кувалдачка. І потым трэба будзе ключом на 30 адкручваць гайку уже до конца. Паглядзім, што будзе далей. Ва ўсю моц ляпаў кувалдай, вось па ўскраю, так. І пачало там як бы расслабляцца, што ли. Шчылінка з'явілась, шлак розны адскочыў. Ну, зараз яшчэ палуплю, і потым паспрабую дастаць яе з гнезда. Троху ўпырскнуў ВДшкі, пачаў ляпаць, і вось яна пашла сама. Вось тут уже такі бурцік, 5 мм. Зараз зверху я пакладу старую гэную гайку, па ей буду ляпаць, і павінна ўсё зваліць. Каб паглядзець, у якім стане была шарова, я яе паставіў крышку на место і пакручу. Вось што там рабілася. Дарэзаў я яе уже ушчэнт, таму трэба было абавязкова мяняць. Так і адбылося. Ледзь стукнуў, і яна сама адвалілася. Вось так выглядае старая шаровая. Боўтаецца ўсё. Вось так выглядае новая. Тут усё пакуль добра. Зараз трэба паставіць шаровую сваё месца. Што для гэта не патрэбіцца. Вось левой рукой я ставлю гнездо, а правой рукой цяжкім малатком я буду грукаць по рычагу, каб яна залезла, і ў гэты час прытрымліваць левой рукой. Так павінна стаць на месца. Змазаў шаровую крышку, пачаў грукаць, здаецца, стала на месца, але потом рукой мацней за яе дзёрнуў, яна ізноў выскочыла з рычага. Ну вось, вырашыў выкарыстаць для запрасоўкі такі з'ёмнік для падшипнікаў, толькі гэта ўжо будзе запрасоўваць нам шаровую. Тут стаіць такая гайка вялізная по дыяметру, я знайшоў сантэхнічную. Ну і зверху звычайную шайбу цэнтруючую. І зараз буду закручваць, глядзець, што атрымаецца. З дапамогай з'ёмніка, таксама футаркі батарэйнай і такога кальца, мне здаецца, я надзейна ўпрасаваў шаровую ў ручах.